Шаноўныя сябры, вас вітае бібліятэка-філіал аграгарадка Геранёны. Сёння ў нашай бібліятэцы выпуск інтэрнэт-праекта «Кніжныя сустрэчы» з майстрам паэтычнага слова Смалянічэнка Аленай Іванаўнай. Я хочу, па-першае, расказаць, як я пачала пісаць вершы. Мае бацькі калгаснікі. Яны яшчэ вучыліся ў польскай школе, але мой тата вельмі любіў Францішка Багушевіча, і ён нам на памяць чытаў Францішка Багушевіча. Як я толькі нарадзіўся, бацька кажа, кепска будзе, і другія яго вершы. А потым мы траіх нас у хаце дзяцей было, казалі: тата, а раскажы нам верш, які ты вучыў у школе. І тата чытае: скворнечак śpiewa na широком ніва, ошці волки сівий, просто не кшива, ошці волки сівий, на ten хлеб разовый, чарный, але здоровый. Тата перавёў, што сковорнечка — это жавранкі, а волки сівыя — это валы сівыя. І я яшчэ ў пачатковых класах вучылася, я перавяла на рускую мову гэты верш. Жаворонки, пойте над широкой нивой, славим край любимый песней мы счастливой. Трактора на поле пашут до заката, чтобы хлеб наш вырос вкусный и богатый. Вот так я пачала писать с пераводаў. І я некалькі таких пераводаў зрабіла з простых таких дзіцячых польскіх вершаў. Потым, як я ўжо працавала у школе ў Геранёнскай, працавала важатай на гэтай пасадзе. Потым наша эта пасада называлася педагог-арганізатар. Стаж мой педагагічны 39 гадоў. Я як-то сцэнарый пісала свят школьных, і вершы. Першы зборнік у мяне такі атрымаўся маленькі, 20 песен о любві. Ён рускамоўны. І выданы ён быў у паліграфе маленькім тыражом, только 200 экземпляраў. Правда, хутка разышоўся, у мяне толькі засталося некалькі такіх. А затым я подумала, чаму я пішу на рускай мове? Трэба ж пісаць на сваёй роднай. І я перайшла на беларускую мову пісаць вершы. Потым я выдала гэтую кніжку ў Мінску. «Ты приедь в Геранёны» называецца эта кніжка. Яна такая яркая обложка, і фотаздымкі там усярэдзіне ёсць. Потым была у мяне вот такая кніжка выдана «Душа паэзіі Сагрэта». Я хочу яшчэ сказаць, што ў 2008 годзе я прынимала ўдзел у абласным фестывалі поэзии «Душа поэзии Сагрэта», так называўся фестываль, стала лаўрэатам этого фестывалю. Ён праводзіцца один раз у 2 гады. Я принимала кожны раз удзел, і вершы, мои вершы друкаваліся у таких кніжачках, зборніках «Голас надежды», «Душа поэзии Сагрэта». А яшчэ наша Іўеўская раённая бібліятэка, это займаецца больш 8 год выдавецкай дзейнасцю. І вось яна выдала такі цудоўны зборнік «Іўеўшчына літаратурная», дзе сабрала аўтараў з усяго раёна. І гонар такі мне быў, што мае вершы ў гэтым зборніку ёсць. Яшчэ ёсць такі часопіс «Планета Сям'я». Ён выдаецца ў Мінску, і у гэтым часопісе таксама друкуюцца мае вершы. І у такіх ёсць 11 калектыўных зборнікаў, дзе я друкавалася. Напрыклад, «Дыханнем единым», «Гаманлівае дрэва любові» зборнік. І мне вельмі падабаўся такі часопіс «Гоман». Я з 2006 года у ім друкуюся в гэтым часопісе. У часопісе «Акно». Мне ёсць адзін такі зборнічак дарагі для мяне. Ён называецца «Мой песеннік». Справа ў тым, што на мае 22 вершы стаўбцоўскі кампазітар Яўген Карпуць напісаў много песен.
и гродзенскі кампазітараў Яўген Петрашевич. Вот, 22 песни. Есть песни, которые совсем недавно в нашем Доме культуры выступал военный оркестр. И они так само спевали нашу песню с Карпутем, присвяченную нашей границе, нашим пограничникам. Есть песня «Присніся мне, сыночку». Это песня, присвяченная воину-интернационалисту, який загинув в Афганистане в 1985 году, вучень нашей школы. Эта песня присвячена маці его, Ядвиге Станиславовне Кульнис. Ну и ансамбль народной песни, народный ансамбль народной песни «Даўніна» заўсёды пачынае канцэрты песняй, якую мы написали з Евгеном Карпутем «Приезжайте у Геранёны». Приезжайте у Геранёны, каб пачуць сівую быль. Тут і гай шуміць зялёны, і жыцця цікавы стыль. Дабрынёю яму сагрэты, песня шчыра звініць, геранёнская планета зноў вясёлка зіхаціць.